Не так даўно быў блюзавы фестываль «Блюз жыве ў Мінску». Ну, дарэчы, гэтай падзеі мы сёння і прысвячаем наш эфір. Успомніў? Вось як. Паколькі гэтага толькі пачынаецца праграма «Добрая раніца Беларусь», вядомая сваёй добрай памяццю, узгадвае сваю любімую падзею года мінулага. Трэці міжнародны фестываль «Блюз жыве ў Мінску», які праходзіў у кінатэатры «Кастрычнік» напрыканцы снежня. Прыемна было адзначыць, што ўзровень імпрэзы паляпшаецца. А таксама было цікава, што гурт «Князь Мышкін» не здае сваіх авангардзійскіх пазіцый. Другая прыемная навіна – гэта, канешне ж, госці. Такія зоркі, як джазавая піаністка Лена Ледов з Польшы і гітарыст Інвер Ізмайлаў з Украіны. Пра іх мы распавядзем у асобных сюжэтах, а што тычыцца самога фэста, то вядомая сваёй сціпласцю праграма «Добрая раніца Беларусь» пайшла ў народ, сярод якога, як вы разумееце, трапляліся як простыя гледачы, так і музычна вядомыя ў нашай краіне людзі. Вроде бы ничего. Ну, местами, да. Какими? Хорошими. Дай бог, чтобы он, как говорится, не был последним, и чтобы он развивался, продолжался. Я думаю, что блюз все-таки, ну, не помрет.